Пахвалены Ісус Христос. Сёння у нас вельмі такая веснавая тэма. У Евангеліі гучыць. Христос распавядае нам пра вінаграднік, і таму хочацца, безумоўна, выйсці ўжо хутчэй на гэты свежае паветра, каб гэтыя словы Ісуса Христа былі таксама яшчэ нейкім чынам больш эмацыяльныя у ягоным навучанні, а ў нашым уважлівым разважанні. Христос кажа сёння, што мы з'яўляемся галінкамі вінаграднай лазы, галінкамі, якія павінны моцна быць укарэненыя, моцна быць прывітыя ў гэты адзіны ствол для ўсіх нас. Лепш сказаць можа, браць сок з гэтых адзіных кораняў, якія з'яўляюцца для нас верай, і быць прышчэпленымі да Езуса Христа. Гэты адзіны проста і непазбежны для нас шанс, каб мы перанеслі ў жыцці нейкі плён. Бо важна не толькі быць прышчэплены да вінаграднай лазы, але пераносіць плён, а это зусім ужо іншая рэч. І таму Христос паясняе, што так, не толькі важна жыць, але яшчэ важна паддацца пэўным нейкім тэхнікам, тэхнікам добрага садавода, які ведае, калі, ў які час і што трэба абрэзаць у гэтым вінаградніку, каб ён даў плён. Там, дзе жыве Христос, двойчы абрэзалі вінаграднік. У нас яго таксама абрэзаюць двойчы, толькі ў іншым часе. На пачатку, яшчэ калі вельмі ранняя весна, у нас гэта вось цяпер пачатак мая, а ў хрыстовай геаграфіі гэта пачатак альбо сярэдзіна лютага, трэба абрэзаць сухія спачатку галінкі, каб яны не перашкаджалі вінаградніку ўвогуле развівацца. А потым, калі ўжо пачынаюць завязвацца гаронкі, трэба абрэзаць яшчэ раз тыя парасткі, якія не прынясуць плён, а гэтыя парасткі яны проста дзікія. Хаця той, хто займаўся хоць аднойчы вінаграднікам, ён ведае, што тыя дзікія парасткі, якія ніколі не дадуць плёну на вінаградніку, яны выглядаюць лепш, чым тыя, якія прыносяць плён. І таму ўсё жыцці ўсё так памылкова. Вельмі часта нам здаецца, што тое, што Христос ад нас забірае, альбо што абрэзае ў нашым жыцці, што яно такое класнае, такое моцнае, гэта вось штосьці, што з'яўляецца самым здаровым у нашым жыцці. Так, магчыма, але яно ніколі не прынясе плён. Усё дзікае ў аружы, у вінаградніку, яно якраз больш выбуялае, чым тыя гаронкі, якія заквітнеюць альбо якія дадуць плён. Так як часта і ў жыцці людзі, якія жывуць толькі для сябе, да, магчыма, збоку яны могуць здавацца больш развітымі альбо нейкімі больш ужываю гэтай лексікі вінаградніка больш сакавітымі. Але гэта не так, плёну не будзе. Гэта проста жыццё дзеля хобі, дзеля забавы, дзеля жыцця, але не дзеля плёну. Браты і сёстры, варта сёння было паразважаць над тым, што ў нашым жыцці трэба паддаць гэтаму абрэзанню, што ў нашым жыцці Христос павінен абрэзаць, як той добры вінаградар, тут ён кажа якраз пра айца, які абрэзае, што сухое ў нас, альбо можа наадварот, што не здаецца быць сухім, але што на сённяшні дзень выглядае вельмі зялёным, вельмі такім жывым, аднак перашкаджае нам жыць, перашкаджае нам пераносіць плён. Вінаграднік абрэзаецца двойчы. Аднойчы сухія галінкі, і тут, напэўна, кожны, нават хто ўпершыню падышоў да вінаградніка, мог убачыць, што ў ім сухое. Але калі пачынаюць абрэзаць вось гэтыя дзікія галіны, то не ведаю, магчыма, недасведчаны чалавек паабрэзаў бы менавіта зусім іншыя галіны. Гэта трэба мець досвед, каб убачыць, што тыя галіны, не гледзячы на тое, што яны вельмі прыгожыя, яны застануцца без плёну. Мікеланджела казаў, што увогуле мастацтва – гэта ўменне ўвесь час адымаць. Ён казаў, што таму любіць больш працаваць над скульптурамі, бо ў скульптуры менавіта ўвесь час мастак адымае, а не дадае. І глядзіце, гэта праўда. Жыццё і мастацтва жыцця палягае на тым, што мы не столькі павінны ўмець дадаваць да нашага жыцця, а штосьці ўвесь час у гэтым жыцці аддымаць, тое, што пераходзіць само па сабе і з'яўляецца нейкім не зусім правільным у нашым жыцці. Магчыма, вы ведаеце, калі ўжо мы зачапілі гэтага генія стагоддзя Мікеланджела, ягоную фігуру, скульптуру, якая называецца «Атлет». Гэта скульптура, якая часткова высечаная ў скале.
Кажуць, з аднаго боку, што яму не хапіла часу, каб поўнасцю гэту скульптуру закончыць, і таму палова міфічнага атлета вельмі прыгожа атрымалася ў мастака, але ён дзесьці застаецца ў глыбе мрамару. Думаю, што вось так менавіта кожны з нас. Мы з аднаго боку створаныя цудоўным чынам, але дзесьці ўвесь час застаёмся ў этой глыбе. І калі хтосьці не будзе працаваць, калі хтосьці не будзе увесь час вось адымаць гэтыя непатрэбныя часткі, мы застаёмся ў глыбе. Я асабіста бачу гэтага атлета, і сапраўды ён зроблены ў такой форме, як бы хацеў вырвацца з гэтай глыбы. Кажу, што, магчыма, Мікеланджела і не захацеў яго, проста сам не пажадаў яго закончыць, каб вось паказаць гэта рвенне гэтай скульптуры выйсці з гэтага мрамара, і каб кожны, хто бачыў, разумеў, што самому гэта ўчыніць немагчыма. Нельга вырвацца з гэтай глыбы, назаўсёды застанешся часткова там, часткова недашталтаваны, часткова недафармаваны, калі не згадзішся, каб твой Айцец Нябесны смела абразаў твоё сэрца, смела фармаваў табе тое, што трэба фармаваць, смела адымаў у жыцці нават, што табе здаецца вельмі здаровым, вельмі моцным, вельмі неабходным. Браты і сёстры, канечне, калі абразаюць вінаграднік, яму баліць, нават гронкі потым плачуць. Так і кажуць, што вінаграднік плачуць. Калі нам штосьці Бог адымае, заўсёды гэта балючае, нават калі гэта нам у жыцці не патрэбна. Нельга баяцца гэтага абразання, нельга баяцца паддацца вось гэтаму нашаму айцу, які фармуе, абразае нават тое, што дарагое, тое, да чаго мы прывязаныя, каб мы маглі проста прыносіць вельмі трывалы плён. Ён вінаградар, ён лепш ведае, што неабходна адняць, што дадаць нам у жыццё наша, каб мы прынеслі гэты плён. А мы вінаграднік, няхай ён займаецца намі. З аднаго боку, будзьма трываць і будзьма ў Хрысце заўсёды, стараемся быць кожны дзень закаранёнымі ягонай ласцы, ягонай слове, праз наша разважанне, малітву, праз наша блізкасць Езусу Хрысту. А з другого боку, давайце не будзем баяцца, калі аднойчы пачуем, што Бог абразае наша сэрца, ў нашым жыцці штосьці адымае, калі вось, пачуем гэты рух леза, які нам баліць, але з упэўненасцю, толькі дзеля таго, каб заўтра мы прынеслі плён, і каб плён наш трываў, і трываў вечна. Добрае перажыванне тых пасхальных дзён, пахвалены Езус Христос. З Богом!